Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Пан с вами. И с Духом Твоим. Сёння азначаем урачыстасць Хрыста, валдара сусвету. Просім, каб добры Езус быў валдаром нашых душаў, нашых жыццяў, каб у нас была адвага ўпусціць яго у нашае жыццё. Ахвяра святой мшы складаецца у інтэнцыях ружы Маці Божай шкаплернай, ружы Маці Божай з Люрд, Божага благаслаўлення дароў Духа Святога, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, заступніцтва айца Фабіяна, здароўя для Ірыны Шуцько з нагоды юбілею, Божай ласкі для яе родных, Божай ласкі апекі Панны Марыі, айца Фабіяна, хутчэйшага выздараўлення для Анатолія Копача, апекі Божай Маці і айца Фабіяна, Божага благаслаўлення, здароўя для Аліны Шчука. Молімся таксама, просячы валадарства Божага для памерлых Галіны Бычынскай у 3-ю гадавіну пасля смерці, Юзафа і Ядзвігі Супрановіч. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем
Усемогутный вечный Боже, Ты все пожадал одновить у Своим наимилейшим Сыне, Володар Ису свету. Ученика пусть все створение, вызволенное с неволи и граху, служило Тебе и без конца Тебе прославляло. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги пророка Даніэля. Бачыў я ў начных візіях, вось разам з аблокамі нябеснымі ішоў нібы сын чалавечы, наблізіўся ён да старадаўняга і быў падведзены да яго. І дадзена яму была ўлада, і гонар, і валадарства, і ўсе народы, плямёны і мовы служылі яму. Улада ягоная, вечная ўлада, якая не адымецца, і валадарства ягонае не будзе знішчана. Гэта Слово Божие. Дякую, Павло. Пан володарець, я напрануся велич. Пан володарець, я напрануся велич. Пан володарець, я напрануся велич. Пан напрануся в могутность, і ёй подперазаўся. Пан володарець, я напрануся велич. Так сусвету мацаваў, што не пахіснецца, ангетуль трон твой непахісны, ты існуеш спрадвеку. Пан володарець, я напрануся велич. Сведчанні твае вельмі праўдзівыя, дому твайму належыць святасць на доўгія дні, о Пане наш Божа. Пан володарець, я напрануся велич. Читание книги Апокалипсиса святого апостола Яна. Ласка вам и спокой от Иисуса Христа, верного сведки, першородного сярод померлых и першого сярод земных володаров. Тому, кто любит нас и кто про свою кровь вызволил нас от наших грехов и учинил нас володарством и святарами для Бога и Отца Своего, Ему хвала и моц навеки вечная. Амин. Вось ён приходит за блоками, и кожное вока убачить Его, и все тыя, кто Его протял. І будуть оплакувати Його усі покоління землі. Так, Амен. Я Альфа і Омега, каже Пан Бог, який єсть, який був і який приходить, усімогутний. Це Слово Божие. Дякую Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленный той, кто приходит у имя Пана. Благословленное володарство Отца нашего Давида, якое надыходить. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане.
час. Пілат спытаўся ў Jesуса: «Ты король юдэйскі?» Jesús адказаў яму: «Ці ад сябе ты кажаш гэта, ці іншыя сказалі табе пра мяне?» Пілат адказваў: «Ці ж я юдэй? Твой народ і першасвятары выдалі цябе мне. Што ты зрабіў?» Jesús адказаў: «Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б з гэтага свету было маё валадарства, то слугі мае заступіліся б за мяне, каб я не быў выдадзены юдэям. Але цяпер маё валадарства не адгэтуль». Пілат сказаў яму: «Значит, ты король?» Jesús адказаў: «Ты кажаш, што я король. Я для таго нарадзіўся і для таго прыйшоў на свет, каб засведчыць о праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Мы толькі што пачулі урывак са сцэны у прыторыі, месцы, дзе прабываў рымскі намеснік рымскага імператара Понцій Пілат, які адказваў за Ізраіль, які на той час быў часткай рымскай імперыі, і адбываецца суд над Jesúsам. Jesús ужо арыштаваны, быў суд перад старэйшынамі ізраільскімі, і цяпер яго прыводзяць да таго, хто мае светскую ўладу на гэтай тэрыторыі. Першасвятары і натоўп, які яны падбухторылі, хочуць, каб Jesúsa забілі, бо ён ім перашкаджае, ён уяўляецца ім як небяспека. І Пілат размаўляе ўнутры памяшкання з Богам Сынам. Гэта момант сустрэчы чалавека гэтага з праўдай, з сапраўдным валадаром неба і зямлі. А на вуліцы, там, унізе высокіх сходаў, чакае натоўп, які прапануе Пілату штосьці зусім іншае. Гвалтам, сілай, прымусам дабівацца таго, што выгадна, нават калі гэта неправедна, нават калі гэта несправядліва. І Пілат час ад часу будзе выходзіць да гэтага натоўпу, спрабаваць ім даць зразумець, што Jesús не вінаваты ні ў чым, што ён не знаходзіць у ім небяспекі для сябе, для гэтай зямлі, для рымскай улады. Але Пілат пойдзе за голасам натоўпу, які патрабуе, каб панавала насілле і права больш моцнага, таму, каб пазбегнуць якіх-небудзь бунтаў, ён вырашае Jesúsa укрыжаваць. Jesús размаўляе з Пілатам, і бачна, што Пілат хоча увайсці ў нейкую дыскусію, задае пытанне, што такое праўда, але не гатовы слухаць у той момант адказу, бо там на вуліцы чакае натоўп, якога Пілат успрымае як небяспеку. Яму хочацца паказаць, што ён можа трымаць даручаную яму тэрыторыю у супакоі, здабытым сілай. Сапраўднае валадарства Хрыста, яно ўжо пачынаецца. Яно будзе не толькі там, пасля смерці, а пачынаецца тут на зямлі. Jesús сваё валадарства параўноўвае да гарчычнага зерня. Маленькая зернятка,
скінутая ў зямлю, незаўважная іншымі, можна хадзіць, займацца сваімі справамі, і побач будзе расці гэтае зерне, якое стане вялікім дрэвам, непараўнальна большым да гэтага зярнятка. І тое самае адбываецца з Божым валадарствам. Яно ўжо з прыходам Хрыста набірае сілу. Ёсць многія, хто ўжо пражыў сваё жыццё ў святасці і праведнасці і ў небе ўжо ў Божым валадарстве. І мы можам пражыць сваё жыццё так, каб тут на зямлі нашае сэрца было ў нейкім сэнсе філіялам неба. Іншыя людзі гэта адчуюць, наш супакой, нашу такую радасць, нават у цяжкіх абставінах, і могуць захапіцца тым, каб стаць грамадзянамі неба, Божага валадарства. Але Бог ніколі нікога не прымушае стаць часткай яго валадарства. Ён шануе нашу свабоду. Мы можам выбраць штосьці іншае, спрабаваць знайсці шчасце па-за Богам, але ніколі не знойдзем. І пасля смерці будзем альбо навечна ў гэтым валадарстве ў небе, альбо навечна асуджаныя. Не таму, што Богу падабаецца адзін чалавек больш, а другі менш. Бог хоча збавіць кожнага, але гэта яго прапанова, якую можна адкінуць, а можна прыняць. Але адкінуўшы Бога, мы, так, калі не пакаемся, можам усю вечнасць пребываць там, дзе Бога няма, там, дзе заняты кожны сабой, там, дзе няма любові. І гэтае месца, гэты стан мы называем пеклам. Гэта наш выбар. Мы самі сябе караем, калі так паступаем. Нашае жыццё не будзе такім, што тут на зямлі дасягнём дасканаласці, але да гэтай дасканаласці варта імкнуцца маленькімі крокамі. Таму пакаянне займае ўсё нашае жыццё, усё пребыванне тут на зямлі. Божае валадарства – гэта валадарства, дзе ёсць я, Езус і іншыя. І я на ўсіх стараюся глядзець вачыма Хрыста, так, як Ён глядзіць на мяне. Як бы мы хацелі, як мы уяўляем, што Езус глядзіць на нас. Напэўна, з міласэрнасцю, великадушнасцю, але і звяртаючы ўвагу на праўду пра нас, на нашыя памылкі, каб мы маглі іх выправіць. І так мы маем глядзець на іншых людзей таксама, вачыма Хрыста, а не вачыма эгоістычнымі, сканцэнтраванымі толькі на сабе і на сваёй выгадзе. Святая Тэрэза з Калькуты, маці Тэрэза, як яе яшчэ называлі, яна малілася да Бога такімі словамі. Напрыклад, калі «Боже, я не маю сілы, дай мне таго, каму я магу памагчы». Калі я адчуваю сябе адкінутай, пакінутай людзьмі, пашлі мне таго, каго я змагу пахваліць, каму змагу сказаць добрае слова. Заўсёды, калі мы адкрытыя на дапамогу, мы ніколі не адны. Ёсць я і іншы чалавек, якому я магу памагчы, і тады я сапраўды рэалізуюся як чалавек, выконваю Божую волю, і Бог мне благаслаўляе. Сёння па традыцыі мы збіраем падчас імшы ахвяраванні на патрэбы духоўнай семінарыі ў Гродні, дзе рыхтуюцца будучыя святары, каб гэтая установа магла існаваць і каб было дастаткова добрых і святых пастыраў ва ўсіх парафіях нашай краіны, каб яны маглі ісці і прапаноўваць людзям прыгажосць Божага валадарства, расказваць, што такое святло і як жыць гэтым Божым святлом. Амен. Выснаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Отца всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса
Сына Божьего одинородного, Зайца нарожена, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправного от Бога соправного, народжена, а не створена, одиносутного Отцу, разве Богом все сталось. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, сошел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес погодне Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и Его володарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял просправу. Веру в один святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения победы и життя вечного в будущем свете. Аминь. Праз Єсуса Христа, владара сусвету, які нас збавіў, паклікаў да свайго валадарства, даверым Богу ў малітве просьбы Касцёла і ўсяго свету. Молимся за святы костел, каб он вел людей до владарства Христа, где пануе едность и любовь. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, каб его апостольская послуга содейничала перамосе добра во всем свете. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за все народы, якія переживают трагедию войнаў и ненависти, каб яны открыли свое сердце на прабачанне и любовь у имя Христа, владара спокою. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, якія павінны прымаць вельмі адказныя рашэнні, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто перад абліччам цярпення і зла згубіў веру ў Божую міласэрнасць, каб яны атрымалі суцяшэнне укрыжаванага і воскрослага Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы, нягледзячы на цяжкасці, умелі захаваць моцную веру, надзею і любоў. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся ў інтэнцыях гэтай святой імшы за ружу Маці Божай шкаплернай, ружу Маці Божай з Люрд, аб неабходных ласках для Ірыны і яе родных, аб хутчэйшым выздараўленні для Анатолія Копача, а таксама аб неабходных ласках для Аліны Шчука. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся таксама за наших памерлых, Галіну Бычынскую, Юзафа і Ядзвігу Супрановіч. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, крыніца сапраўднага жыцця, учыні, каб наша малітва наблізіла нас да Цябе. Праз Хрыста, Пана нашага. Аминь. Я протомою ангельский хлебе, с верой, надеей, низко
Ничто не значат тайны заслоны, хоть ты укрытый, тебе отчуваю. Ничто не значат тайны заслоны, хоть ты укрытый, тебе отчуваю. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, мы складаем Тебе ахвяру поjednanie и примирения. Покорно от Тебе просим, каб Твой Сын одарил все народы едностью и супокоем, яки живи и владарить на веки вечные. Амин. Пан с вами. И с Духом Твоим. У гору сердце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты свайго адзінароднага Сына, Пана нашага Езуса Христа, намасціў алеем радасці на вечнага святара і валадара сусвету, каб ён завяршыў таямніцу адкуплення чалавечага роду, ахвяруючы самога сябе на алтары крыжа, як беззаганную ахвяру примирення з Табою, каб прыняў пад сваю ладу ўсё стварэнне, перадаў бясконцай велічы Тваёй, вечное и паўсюднае валадарства, валадарства правды и жыцця, валадарства святости и спокою, валадарства справедливости, любови и супокою. Тому за анёлами и арханёлами и з усими святыми мы обвящаем Твою хвалу, разом з ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит во имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб
і падзяку табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз крост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у яго ў васкрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Jesúsa Chrysta. Praz Chrysta, z Chrystom i u Chrystie, Tabie, Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, wся пашана i chwała, praz usie wieki wieczne. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, да и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокою дні наши, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспокою,
чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, а дарыць яго супокоем и еднасцю, які живеш и валадарыш на веки вечныя. Amen. Супокой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Баранко Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокои. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленное покликанное на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Хлеб небесный дал нам Пан, каб жили
Помолимся. Небесный Отче, Ты насытил нас хлебом, який дає життя вечное. Учини, как мы с радостью были послухмяны Христу Володару су свету, и вечно жили с им у небесном володарстве, яки живи и володарить на веки вечные. Сядьте, коли ласка, дорогі брати і сестри. Наступний тиждень, апошній тиждень літургічного года. З наступної неділі розпочинається Адвент, час чекання на приход Збавці нашого Єсуса Христа, час чекання на народження Христове. На наступну неділю ми будемо подробніше, досконалі витлумачимо, коли які набоженства будуть. Поэтому что тычыць Адвента, и уся программа Адвента будет на наступной неделе сказана. 30 листопада у суботу свято святого Андрея Апостола. Святая имша у Столбцах будет завтра у понеделок у 9 раницы. У второк, середа, четверг, пятница у 18, суббота у 9 и 19. Так само магчымыя змены расклада тоже, альбо дадаткова будзе імша калісьці з раніцы ў які-небудзь дзень, але вось так, як напісана, гэта будзе абавязкова, можа, калі хто пажадае інтэнцыі, якая будзе, то будзе таксама імша і ў 9 гадзін раніцы ў гэтыя дні. У раскладзе магчымы змены. У нядзельку у нас, як заўсёды, нядзельная святая імша у 19:00 у суботу, у 11:00 у неделю и у 18:00 у неделю. Заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі ці бежмавання праходзяць кожную суботу у 18:00 у касцёле. Ёсць трансляцыя на Ютубе. Таксама, калі ласка, я вас вельмі прашу, тыя, хто жадае быць бежмаваным, а хто сакрамент бежмавання – гэта адзін з 7 сакраментаў касцёла каталіцкага. І найважнейшым і першым сакраментам з'яўляецца сакрамент святого хрусту, без якога неважныя іншыя сакраменты. Гэта мы павінны зразумець вельмі добра, дарагія браты і сёстры. Калі мы хрышчаныя, напрыклад, у сённяшні я свянціў крыж у Коласаве на могілках, і там розныя пытанні потом задавалі адносна і сакраментаў, і пытанні веры. Паважаны, я хочу вам некалькі слоў сказаць на гэты тэмат. Перш за ўсё, мы павінны зразумець, што калі нас пахрысцілі у імя Отца і Сына і Духа Святога, і мы сталі хрысціянінамі, нам Христос у імя Христа, так як вучыў Христос, нас пахрысцілі. І гэта мы павінны добра запомніць раз на ўсё сваё жыццё. Галоўным у гэтым хросце быў Христос і вера ў Яго, вера ў Христа. Але вось як будзем мы верыць у Христа, паважаныя, тут пытанне вырашаюць нашыя бацькі. Вырашаюць нашыя бацькі, як мы будзем верыць у Христа. Не мы, не ксёндз, не бацюшка, а бацькі. Калі бацькі рымска-каталіцкага веравызнання, яны, адпаведна, сваё дзіцятка выхоўваюць так, як яны, у яком яны вызнання, у веры таго вызнання, да якога яны належаць. То есть не можа, а мы пахрысцілі дзіця, а нам цёшча чи свекроў приказала пахрысціць дзіця у царкве, а мы католікі. Мы ж, каб з цёшчаю ці свекроўю не сварыцца, пахрысцілі. І цяпер наша дзіця праваслаўнае. Не праваслаўнае яно, абсалютна не праваслаўнае. Вось такія нават бываюць. Яно не праваслаўнае, яшчэ раз паўтараю. Яно прыняло веру Езуса, так як Езус Христос сказаў хрысціцца. Ён пахрысціў бацюшка у імя Отца і Сына і Духа Святога. І выхоўваецца па веравызнанню бацькоў. Бацькоў, я яшчэ, ні цёшчы, ні свекрові,
Бо бацькі адказныя за выхаванне дзіцяці ў веры, хросныя адказаныя, не бабушка, не дедушка. Можете придумывать, что хотите, что бабуля, дядуля. Не, яны не адказныя абсалютна, могуць удзельнічаць, але не адказныя. Першыя бацькі і па веравызнанню выхоўваецца бацькоў, а то ніяк не выхоўваюць. Уб'юць у галаву, што праваслаўнае і не ў каталіцтве, и не у православных. У пекла пойди, понимаете. У пекла. Уже будете сидеть у небе и тешиться, как ваше дитя будет валяться у пекле. Так, ну. Со смеху померти можно. С такого идиотского троху смеху. Я поэтому вельми вас шчыра прошу. Шчыра прошу. Вось, не путайте, кажуть, я не ведаю, з чым, з чаго. Одно похрещенное и выховывайте по своей, згодно своим веровызнанням, згодно того, як вас выховали. Не придумывайте, бо не будет пропаде все. И вера пропаде, не только вызнание, але и вера пропаде, и будет неведомо что. И, знаете, лепей бы таких вообще не хрестить. Як начинается, лепей не хрестить, бо это не обязательно. В пекло можна і не хрещеним зайти. Чи у хрещеним у пеклі там ще горш смажать хрещених. А не хрещених теж може зайти. Поэтому я вас вельми щиро прошу, ось на такие провокации, это дьявольская провокация называется, что я похрестил, або ранее не было костела, ухрестили и не выховывали. Бо яны ж православные. Не, тяжко зразумець, конечно, тяжко переконать, бо знаете, у нас вельми так, люди, як уже переконалися, не в тим, чим треба. Уже все, не выбьешь никакой, хіба Дух Святый повинен молот брать, на ковальню голову ложить и молотом Духа Святого бить по голове, покуль не вылезе все, что не треба. Ось поэтому, поважаны, я вас вельми щиро прошу в этом выпадку, то есть похрещенные у церкве, похрещенные, бацькі католики выховываем у костёле. Бо будете отказывать за свои дети, бо дети выховываются по вашему веровызнанию. Теперь, сакрамент бежмования – это другий сакрамент, сакрамент Духа Святого. Коли кто похрещенный у церкве, а там батюшка, отповедно уделяя сакрамент хросту и бежмования одразу, то их не треба бежмовать, але треба проходить в учебу. Проходить в учебу, и бискуп уделить благословление подчас уделения сакраменту бежмования. Зразумели? Хорошо. От 14 годов католики повинны атрымаць сакрамент бежмования. На что и чему этот сакрамент? Вельми долго не хочется тлумачить вам. Коли ласка, ходим на занятки. И подчас подрыхтовцы человек повинен зразуметь, на что и чему это сакрамент бежмования. Так, 3 снежня, ну, есть таки 3 снежня у громадства, всякое международное громадство, означает День инвалида. С этой нагоды волонтеры парафиальной супольности Карита запросили на святую мшу на 5 снежня на 11:00 людей с обмежованными махчимостями. Я вельми дякую за эту акцию. Так само в парафии объявляется акция «Дары, добро и милосердность», якая потребует удела и допомоги парафиян. Мы такую акцию чинили подобную в прошлом году. Мы пропонуем подрыхтовать подарунки детям-инвалидам, которые наведывают коррекційный центр для детей с обмежованными махчимостями. Запрошаем наших парафиян удельничать в этой акції. Щиро дякую, хто захоче удзельнічаць, нехай пан Бог благословляє. Я хочу так само вам подякувати за ваші ахвяраванні на потреби нашого костьола, якія праці і що ми зробили за гэты час. Ми закупили, повинні подвести гранітні, на які ми положимо на ступеньки, у нас зроблені упорядковані ступеньки у головного уходу, ще бокові ступеньки навокал костела. Мы закупили полностью, различился я полностью за этот гранит. Так само закупили и на алтарные сходы у костелу Новый Свержень.
таксама разлічыўся полностью за гэта, і яшчэ только застанецца не паложаць у касцёл у Новосвержні, а ўжо нас у столбцах у гэтым годзе, но пагоды такой не будзе патрэбнай. Сказалі, што вясной, як пацяплее, адразу паложаць, але так все адцягвалі, ну я сказаў прывезці і палажыць, каб ляжаў тут, каб я видзеў гэты граніт, а не потом я буду бегаць, а дзе граніт каму аддалі. Вось, гэта першае. Другое, што у нас у парафію і на што мы сабіраем і сабіралі ахвяраванні, гэта на зрабенне вось гэтага вітража. Як вы бачыце, рама ад вітража стаіць. Ну, мне это вітражных дел майстер сказаў, што дзе-то к сярэдзіне снежня будзе гатовы вітраж і паставіць да Божага нараджэння паставіць. Я за яго таксама за работу часткова разлічыўся уже, і там засталося невялікая сума, але сказаў, тады, калі паставіць, тады будзем далей гаварыць. Гэта што тычыць вось гэтых прац у нас пры касцёле. Ну, як бы гранітныя ў гэтым годзе закончым, на наступны год будуць жалезныя справы. Жалезныя справы – гэта поручні у нас пры касцёле, і жалезная справа. Ну, а далей паглядзім, на што ў нас хваціць і сродкаў, і магчымасцяў. Я дзякую вам тым, хто прыходзіць дапамагаць на раскопках. Это так актыўна вядуцца раскопкі. Мы адразу гэта, што раскапалі, вось парэшткі нашага касцёла, тое, што засталося ад старога касцёла, капліцу, самую такую складаную частку мы раскапалі, дзе капліца была. Мы максімальна палажылі такія, далілі бетонам, гэта ўсё, выраўнавалі яе, і зараз мы паложым такую пліту, як называюць пліта перакрыцця. То есть паложым так, каб ужо забяспечыць, і гэта будзе такі пэўны ўзровень тых прац, які мы зрабілі. Над асноўной часткай мы зробім такую, як, я не ведаю, як сказаць, палатку такую паставім, каб можна было зрабіць своды, якія таксама разбурыліся падчас знішчэння нашага касцёла. Вось, вы каб ведалі, каб гэта не было, каб хтосьці там нешта гаварыў, бо тут такая тэндэнцыя, гэта помнік архітэктуры і так далее. Ніякі это не помнік архітэктуры. Гэтае месца не з'яўляецца таксама ніякім помнікам архітэктуры. Ніхто нікуды не заносіў, ніякіх дакументаў на гэта нету. А нет бумажкі, значыць свенты спокой. Поэтому вельмі спакойна павінны адносіцца. Гэта ніхто не заносіў ні ў якія рэестры, нідзе яно не знаходзіцца абсалютна. Як штосьці там камусьці пачынаюць прыдумоўваць, ну, як зробяць гэта помнікам архітэктуры, калі ласка. Ну, мне так прапанавалі, трэба зрабіць помнікам архітэктуры. Я спытаўся толькі адно: а хто плаціць за гэта будзе? Вы. Я говорю, я не буду. Вы што, шуціце, што ли? Мне это не трэба. Каму трэба, хай то і робіць, і плаціць. Вось, поэтому, паважаныя, мы працуем над гэтым месцам. Гэта, перш за ўсё, помнік нашай веры, гісторыі нашай веры, помнік гісторыі нашай веры, нашых людзей, нашых продкаў. Для нас гэта месца малітвы, а ўсё остальное, каму што трэба рабіць, няхай робіць там. Вось, што тычыцца гэта. Дзякую вам, што прыходзіце. У панядзелак, заўтра мы пастараемся заліць пліту. Калі ласка, я вельмі прашу, асабліва мужчын, хто можа прыйсці на дапамогу, на заліўку гэтай пліты. Ну, там дастаткова вялікая колькасць бетона будзе, і буду вельмі ўдзячны за дапамогу. І на гэтым, як бы, справа трошачкі будзе прыкрыта вось усей гэтай сітуацыі. Таксама прашу, хто можа прыйсці, каб навокал зрабіць парадак, па доскі паўбіраць, гэта вот усё так, каб там было, ну, адносны парадак на тым месцы нашай працы. Вось гэта вялікае дзякуй будзе. Буду вельмі удзячны за ўсе гэтыя справы і буду маліцца за вас. Няхай Боженька Святы Фабіян нам памагае, я чувствую. Понимаете, это вельмі радасць такая для мяне. Я заўсёды кожны раз падыходжу да яго: памажы, памажы. Вось, каб мы маглі зрабіць гэта, ўсё закрыць гэта там такое месца асаблівае для нас. У ларку ёсць календар, 25 год, ёсць таксама часопіс Аве Марія, 11 нумар, наша вера. Зараз пасля святой імшы, адразу пасля благаслаўлення, памолімся
молитву до святого Михаила Архангела, а затым одразу після молитви до святого Михаила Архангела акт віддання Найсвятейшому серцю Єзуса. Почитаємо, бо сьогодні, хто ось прочитає цей акт віддання Найсвятейшому серцю Пана Єзуса, може отримати відпуст в інтенції Отця Святого, тих, хто прийняв комунію, хто сповідався, ось нехай Пан Бог благословляє. Зараз прийміться Божє благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пастав злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, А Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на злу душу сують по світі. Аминь. о Єзу наймилейший, откупитель роду людского, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтара. Я уласність і Тобі належать хочу. Сьогодні кожен з нас щиро віддається Найсвятейшому серцю Твоєму, каб ще больше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притулив всіх до святого серця Своего. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки верникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Поможи, каб як найхудший вернулися яны в батьковський дом і не згинули від нестачі і голоду. Будь володаром для тих, хто помилково ці праз нязгоду одлучився від Тебе. Привядzi їх до пристанку правди і одинства віри, каб хутка настала одна овчарня і один пастир, а дары костел Твой беспечную свободу. Дай усім народам супокой і згоду, учини, каб на ўсёй зямлі ад краю до краю один узносіўся голас. Хвала Божому серцю, праз якое прийшло для нас збавлення. Йому хвала і пошана навіки. Аминь. Молимся в інтенціях Папи Римського Францишка, каб атрымаць адпуст «Ойча наш». Который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Вітай, Мария, Дай ласки Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедливу, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Фаміяні, наш чудотворця, став плечини оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от гріха бережи.
Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакрамэнты. Адыры ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Спев прославлення для Христа, нехай гучить мацней, сышуй он з неба на землю, как откупить людей. Христе Спасца наш, Христе Володар, спев хвалы подяки прими. Славим мы Тебе, спев хвалы подяки прими. За всё вышей Его ім'я стояло и стоит, на троне праворучается, у небе он сядет. Христе Спасца наш, Христе Володар, спев хвалы